Ну, вось я зараз могу троху расказаць про то, дзе яшчэ адбываюцца зараз імпрэзы. У Гомелі, напрыклад, зараз гурт НРМ выступае, і Бардеса Вальжына Цярэшченка. Таксама прыйшло каля 50 чалавек на гэтае мерапрыемства, і яно адбываецца. Берасці, Гродна, Магілёў, усе гарады збольшага падключыліся да гэтага працэсу, таму не толькі ў Мінску сёння святкавалі БНР-100. Стагоддзе БНР гэта агульнанацыянальнае свята, агульнанацыянальная кампанія. І дзякуючы таму, што людзі далучыліся да падрыхтоўкі таксама, шмат хто ў апошні момант. Гэтае свята адбылося не толькі тут у нас у сталіцы, адбылося і ў іншых розных гарадоў. Калі, напрыклад, казаць таксама яшчэ дадаць пра тэхнічныя нейкія праблемы, шмат з чым мы сутыкнуліся ўпершыню як арганізатары ўвогуле масавага мерапрыемства такога кшталту. Былі выклікі, якіх увогуле раней проста не было, напрыклад, той ж самай здымкі з дронаў. Была сур'ёзная сітуацыя, калі іх было некалькі і проста маглі быць сутыкненні ў паветры з гэтых дронаў. І гэта такія выклікі, з якімі арганізатары раней не сутыкаліся, і зразумела, будзем рабіць нейкія высновы, але калі ўсё будзе добра, то ёсць магчымасць размаўляць з гарадскімі ўладамі пра тое, каб такога фармата святы былі на іншыя важныя для нас даты, напрыклад, 27 ліпеня. Дякую.